шчасце людское, так як і наше з табою, пэўна, складаецца з солі, з хлеба, сабранага ў полі, з поту, з дарожнага пылу, з роднага небасхілу, з дружбы, мацнейшай ад смерці, з песні, і так мне здаецца, каб з чаго іншага скласці, дык ці было б яно шчасце. Дякую. Так, і тема сьогоднішнього випуску «Щастя». Я просто хотів підвести так розверх. Добре. Ну, клас. Ну, з чого ви чули, так там, каб з чого іншого скласти, дик ці було б яно щастя. Так питається Максим Танк. І ми сьогодні будемо вирішати, з чого складається щастя для людей. Так, і що потрібно мати чоловіку, каб лічити себе щасливим? Ось такое питання. Такое питання у нас буде, і ми будемо сьогодні розважати на цю тему. Щастя, коли що, чому танк? Чому танк? Я откажу, чому танк? Тому що я написав... Тому що такий час живем. У такий... На своей справе я написал «Счастье» по-белорусски у Гугле, и на тему «Счастья» есть только верш танка на белорусской мове. Ну, гэта адзінае шчасце, якое ёсць у беларусаў наогул. Літаральна один танк. І яшчэ я паглядзеў індекс шчасця. Ёсць такой індекс шчасця краінаў, ёсць такі спісак, і Беларусі там няма, вы ведаеце? Так. Спіс усіх краін. Ну, амаль усіх. Апошнія 3 гады ў гэтым спісе няма Беларусі. А на першым месцы ведаеце хто? Хто? Хто на першым месцы, ведаеце? А хто-нибудь ведае? Норвегія. Норвегія, Данія, так, яшчэ варыянты? Японія? Іспанія, хто яшчэ? Фінляндія, вось хтосьці сказаў. Астатнія неправы. Фінляндія на першым месцы. І гэта цікава. Цікава. Чаму цікава? Ну, тому што што ёсць такого у фінаў, чаго няма ў нас? У іх усё ёсць. Не. Маю на ўвазе, як у нас, як у Беларусі. Ёсць усё, напрыклад, там... Є демократи. Дэмакраты есть. Ну, Хакей. А не, хакей у нас ёсць таксама. хоккей... Не, у іх на самой справе 1-1 краіна, як Беларусь, Фінляндія. Ну, тому що надвор'е дрэннае, так, дрэннае, там вельмі холодно, так, тое ж самае, што і у нас. Побач Расія. Ёсць гарэлка Фінляндыя. Ці гэта няшчасце? Не, ну я про то і кажу, што мы заўсёды так канцэнтруемся на тым, што вось мы там, у нас надвор'е дрэннае, у нас побач Расія, а вось Фінляндія таксама, і самая шчаслівая У іх краіна. ёсць мора у фінаў. Ну, так само, Мінськ. У нас таксама, вось, у нас таксама ёсць. Таму што Не, ну Беларусь ад мора да мора. Давайте на чысціню, гэта не мора, блядь. Мы называем гэта мора, але гэта не мора. Мінскае мора? Ну. А Я што? спрабаваў ваду, яна не салёная. Я думаў, мача салёная таксама. Я сказаў ваду. Мінське море більше море, ніж этот фінський. Во, дзякуй. Я таксама так лічу. Мінскае мора лепей, чым фінскае мора. Фінскае яно называецца? Фінскі заліў. Фінскі заліў. Яна нават сваё морам не называецца. Там Балтика у Фінляндії. Ну добра, гэта не геаграфія, похуй. Мы тут размаўляць будзем пра шчасце. Чаму фінны шчаслівыя? Чаму фінны шчаслівыя? У вас ёсць думкі? НАТО у їх є. Ну яны не то, яны ўжо 5-10 гадоў шчаслівыя, а НАТО там толькі там некалькі гадоў. Ну што, грошы, Санта-Клаус. сауны. Я пачаў думаць, чаму людзі, якія часцей за ўсё ходзяць у сауну, самыя шчаслівыя. І мне здаецца, я зразумеў. Вось вы заўважалі, што вам добра толькі пасля таго, як вам было вельмі дрэнна. Вы ж заўважалі гэта? Я вельмі часта Ёсць бачу, такое. як людзі шчаслівыя выходзілі пасля гутарак. Атрымліваецца, ты першы выходзіш, калі ты ўсіх бачыў. Не, на самой справе сауна гэта метафора на жыццё. То бок табе трэба спачатку пацярпець. Табе так, ой-ой-ой, і чым больш ты терпіш, тым лепей табе пасля. Калі выходзіш з сауны. Разумееш? Вы разумееце, пра што я кажу? Я заўсёды ў сауне гляджу на іншых людзей і думаю, ну, аднойчы я гэта зразумею. Таму што усе сядзяць такія быццам піздата. Я сяджу і не хачу паказваць, што мне не піздата.
Разумееш? Ну не, пачакай. Па-першае, не трэба глядзець на другіх людзей. А дзе яшчэ як не ў сауне, Ідра? О, а я рассказывал гісторыю, як я ў сауне ў Польшы быў, а тут правіла, абавязкова трэба быць голым. Ведаеце гэта? Ведаю, так. І тут, і гэта не толькі ў Польшы такое правіла. Было б прикольна, каб толькі ў Польшы такое правіла. У Еўропе ўвогуле такое правіла ёсць. І я адзін раз сидзеў, там, ну, маленькая сауна пасля басейну. Так, ну, то бок там і дзяўчыны, і хлопцы ўсе. Але там у плаўках, я думаў, можна. І я сижу, і тип сидзіць, а я дагэтуль сидзеў, добра было. А тип сидзіць, і вось так глядзіць на мяне. И такие, покажи хуй. І он просто сидзеў, глядзеў, пасля ўстаў, і з адміністратарам вярнуўся. И администратор такие, покажи хуй. А адміністратор быццам. таксама без плавак адміністратар быў. Не, адміністратар у апранні цалкам. Але хуй бачна. Ну, я выйшаў, таму што яму не падабалася, што ён не бачыць хуй. Дякую. Ну гэта дзіўнае некае правіла, так? Што патрэбна быць у плаўках абавязкова. Не, наадварот. Патрэбна не быць у плаўках. Я не ведаю, чаму табе дзіўна быць у плаўках. Ну ведаеш, тупыя людзі шчаслівыя. Так? А вось, гэта на самой справе добры тэйк, што тупы... Вось некаторыя кажуць, што трэба быць тупым, каб быць шчаслівым. Хто згодзін з гэтым? Вось, а мне здаецца... Похлопайте, кто счастливый. Ну, Наша аудитория. я крыху не згодзін, таму што гэта не можа быць адзіным кампанентам, каб чалавек быў шчаслівы, таму што ёсць шмат тупых людзей, якія нешчаслівыя, мне здаецца. Ну, напрыклад. Ну, усе мы. Не, ну я не ведаю там канкрэтны прыклад, але мне здаецца, што... Ну, добра, усе тупыя шчаслівыя. Вы так лічыце? Вы так? Сапраўды? Не, гэта не так, таму гэта не... Ну, тупыя шчаслівыя, таму што яны не лічаць сабе тупымі. Ведаеш, они думаюць, што яны разумныя. Яны ўвогуле не думаюць пра гэта, я думаю. Тупасць гэта тое, што... Тупасць гэта тое, што адзначае тых, хто лічыць сябе не тупым. Я так падумаў зараз. Ну, падумаў, з кем не было. Ты еш апельсин? Ты памятаешь, что у нас здымки? Не, пачакайце. Апельсин я не просто так узял з сабой. Апельсин. У апельсине ёсць вітамін С. Вітамін С вырабатвае ў чалавека сератанін. А сератанін гэта адзін з складальнікаў шчасця, гармонаў шчасця. Ведаеце? Сератанін, дофамін, амфетамін. Дофамін, Адреналін. дофамін, сератанін і оксітоцин. Оксітоцин увогуле так жутка гучыць. И керосин. Керосин. Ну вось, оксітоцин гэта я ўсім растлумачу. Як я да гэтага даведаўся? Я шукаў у Ютубе, як быць шчаслівым. Там рыхтаваўся да перадачы, як быць шчаслівым. І я там знайшоў відэо, што... Ну да, рыхтаваўся да перадачы. Да. Хацеў быць шчаслівым просто. Да не хацеў я. Ай-яй-яй, як сорамна, Ідрак. Хацець быць шчаслівым. Да не хацеў я быць шчаслівым. Вось я шукаў і там знайшоў відэа. Першае відэа было, там хлопец 7 хвілін расказваў і пра гармоны. А яшчэ было відэа, 7 хвілін ён расказваў, хлопец, як быць шчаслівым, пра гармоны. А яшчэ наступнае відэа было «Сакрэты жаночага шчасця». 1,5 гадзіны. Спачатку давайте пра гармоны. Вернемся пра жаночае шчасце. Пра што? Нет. Першае, Усё добра. Пра гармоны. Ну. Дофамін. Ведаеце, што такое? Ну. Дофамін вы ведаеце. Гэта калі, напрыклад, ты штосьці зрабіў, што намагаўся зрабіць і дарабіў Атрымаў да канца. задавальненне. Атрымаў задавальненне за тое, што зрабіў. Гэта так? Ад сексу таксама дофамін атрымліваеш, так? Ці не? Ну, калі зрабіў до канца, тады атрымліваеш. Вось. Ну, добра. Дофамін гэта мэты, дасягнення мэтаў. Так. Што яшчэ? Не только достижение, еще когда планируешь.
Калі плануеш. На самом деле больше дофамина получаешь, когда ты планируешь что-то большее, чем когда ты достигаешь что-то меньше. Вось, я так і рухаюся заўсёды. Ну, я і падумаў, што я планую я шмат увогуле. Кожны дзень новыя планы і ўсе вялікія. Адзін з планаў... Але шчасця няма. Так, сератанін, ведаеш, што такое? Так, Што? ну, гормон шчасця. Ну, добра. Ну... Літаральна. Літаральна гэта сапраўды так, гэта гармон шчасця. І гэта сератанін у нас святла, тое, што там есть сонца. Просто глядзець на святло і будеш... Ну, і там вітамін D, вось гэта ўсё. Цытрусы, не забываем, апельсіны трэба есці. Гэта дае нам сератанін. Усё, мы павінны за гэтым там штосьці рабіць для гэта. Так, і аксітацын, гэта самае галоўнае, гэта абдымацца. Так? Я правильно зразумеў? Што? Не, Калі вы абдымаецеся, Не только. секс. Секс тут? Тут секс? У гэтым моманце. Ну, ведаеце, секс. Секс. Штось ты чуў. Ну вось, і абдымацца таксама, таму абдымайцеся часта, таму што гэта дадае вам аксітацыну, аксітацын робіць вас шчаслівымі. чакай, аксітацын — гэта гармон, які дазваляе строіць сацыяльныя сувязі. Ну, абдымацца. Добра. Я калі абдымаюся, я строю сацыяльныя сувязі. Яго выпрацоўка стымулюецца узаемадзеяннем з іншымі людзьмі. Так. І Ну, вось. то бок ідзеш па вуліцы, схапіў чалавека, і ты шчаслівы. Беларускі АМОН заўсёды хапае людзей. Самыя шчаслівыя людзі. Шмат аксітацыну. Плюс тупыя. Максімальна шчаслівыя людзі. І, напэўна, апельсіны ядзяць. Яшчэ я даведаўся, што акрамя гармонаў увогуле ад генетыкі таксама залежыць, ці будзем мы шчаслівыя ці не. Вы ведаеце гэта? Што гэта таксама генетычны параметр у тым ліку. Якім чынам? То бок, калі бацька быў шчаслівым, ты таксама будзеш шчаслівым? Ёсць доказ, напрыклад, Хемінгуэй скончыў жыццё самазабойствам, ведаеце? Так. Самазагубствам скончыў жыццё. Хто яшчэ? Хто яшчэ? Гітлер. Курт Кабейн. Ну нет, блядь, мы пра што размаўляем зараз? Хто яшчэ? Усё яго бацька таксама скончыў жыццё самазагубствам. Сур'ёзна? Курт Кабейн, як гэта ўвогуле працуе? Типа я пералічваю ўсіх, хто самазагубства зрабіў. Ты запытаў. Ну, Мы не ведаем, якія сувязі ў цябе там у галаве. не, ну, я страціў усе, калі ты спытаў. Так, ёсць бацька яго, і ён таксама самазагуб. А ведаеце, што хто яшчэ зрабіў самазагубства? Курт Кабейн. Ну і Курт Кабейн, вось. Дед Хемінгуэя таксама? Но гэта не дакладна, я не правяраў гэтую інфармацыю, але мне здаецца, гэта лагічна было б, калі і бацька і сын памерлі самазагубствам, ёсць у гэтым логіка, так? Ёсць? І дзядзя таксама ў яго памер самазагубства. Логіка ёсць, але фактаў няма, Драк. Ну, пра бацьку факт. Я не ведаю. Хемінгуэя бацька таксама. Я пра тое, што ну, ёсць нейкая адказнасць. Калі у зале ёсць людзі, і ў вас дэпрэсія, вам не трэба мець дзяцей. То бок гэта нават... Ну, гэта на самой справе так. Калі вы там ходзіце... Ну, ведаеш, але кажуць наадварот, што дзеці робяць людзей шчаслівымі. Чулі такое, што з'яўленне дзяцей робіць людзей шчаслівымі? Нічога не. Послеродовую депрессию не отменял никто. Ну, Паслярадовая ну, дэпрэсія. гэта іншая тэма, гэта наступная тэма нашых гутарак. Ну, блин, пасляродавая дэпрэсія, мне здаецца, пасляродавыя кайфы ёсць. Типа, ну Гэта скончылася. Так, гэта скончылася. Гэта не кайфова, калі скончылася? Як пасля лазні, так. Сауны, вось. Ну, вы ёсць такое? Хто ражаў? І хто шчаслівы з вас? Не, я думаю, што по-любому ёсць там неверагоднае шчасце, калі ты радзіў. Я разумею, што я хлопец, але разважаю, просто гіпатэтычна. Так, гіпатэтычна. Пачакай, скажу. Вось, напрыклад, ты ражаеш,
і ты ну спачатку гэта як шок усё, але чамусьці дзяўчыны пасля зноў жа хацяць ражаць. А калі б гэта не, блин, что вы кажете? Я бачу людзей з двумя дзецьмі. Гэта што яны былі п'яныя? Нет. Не, что значит? Ну, некоторые не хотят, але не хочуць. Некоторые не хочуць. Некоторые не хотят. Ну, добра, то бок гэта не кайфова, і вы кажаце, што другога дзіцяці ніхто не хоча, таму што ражаць прикольна. Не прикольно. Не прикольно, ну добра. Але мне здаецца, што мы гаворым не пра складанасць працэсу, а пра вынік. Вынік, так. Калі ты ўжо трымаеш гэта дзіцё на руках, напрыклад, калі ў мяне нарадзілася дачка, я трымаў яе на руках, глядзеў на яе, плакаў і думаў, як добра, што яе ражаў не я. Не, ратуй Боже. Не бачу. Я хацеў прысутнічаць пры родах, але рабілі кесарава і не дазволілі мне там быць. Потому что сваім ножом нельзя гэта. Вось такая гісторыя. Реально, чаму нельга пры кесарева? Ну, таму што гэта не гігіенічна, ведаеш. Это антисанітарыя. Ну, Паша, грязна. А Эрнест Хемінгуэй меў дзяцей? Не, ён толькі прадаваў ботики, і ўсё. Наогул, а што гэта за аповесць, гэта пра самая кароткая аповесць? Самая сумная кароткая аповесць, так. Як яна гучыць, што прадаюцца дзіцячыя сандалікі неношаныя? Пиздец, што гэта такое? Не ношаныя і адзін, не? Пачакайце, но на самой справе там не могло быць просто прадаюцца дзіцячыя сандалікі не, так і написано. Я думаю, ну просто нога выросла. Ну, а что, на самой справе, что сумного в этом? Нет, ну, там маецца на ўвазе, ты штосьці там забыў у гэтай повесці? Нічога не забыў. Хто памятае, як гучыць гэта аповесць? Так і гучыць? Так, продаются детские ботиночки, не важно. О, сумна, сумна. Ну, конечно, сумна. Грошы патрацілі, а ён не насіў, блядь, это сумна. Продаются дзіцячыя... Ну, А давай подумаем, что тут няшчаснага і сумнага ёсць. Не родился ребенок. А, не радзіўся? Ну так, адкуль я ведаю, што Хемінгуэй меў на ўвазе маленькія боты? Дзеці ж ёсць і 6гадовыя, ну то бок... З 43-м памерам на іх. Я просто маленькие. Маленькія? Нет, в оригинале просто baby shoes. Baby shoes. А, baby, так у арыгінале гэта сумна. Но... По-беларуску гэта смешна. По-беларуску? Блин, ботики. Дзіцячыя ботики. То што яшчэ можа быць? Адносіны. Стасункі? Так. Ну, заўсёды кажуць, што людзі, якія ў стасунках, больш шчаслівыя. І гэта кажуць людзі без стасункаў. А потым яны прыходзяць у стасункі 2-3 гады, і яны зноў кажуць, што лепей без стасункаў было. Блин, я скажу вам маё назіранне. Я заўсёды стаў глядзець на людзей у стасунках у горадзе. Ну, заўсёды бачу людзей там у стасунках, там ходзіць хлопец і дзяўчына. І гляджу, як яны сябе адчуваюць. Ну, па твары, па тым, як яны рухаюцца, як да адзін аднаго ставяцца. І мне здаецца, што гэта самыя няшчасныя людзі. Амаль заўсёды. 99% это няшчасныя людзі. Я калі бачу ў кафе, у кавярня сядзяць там хлопец з дзяўчынай, ці дзяўчыне похуй. Ці хлопец увогуле не можа гэта чуць, што яму кажуць. І заўсёды так. Ну, там... Колькі застраш? Да не зайздру же, я бжу-бжу. Гэта правильно было па-беларуску? Не, гэта я па-украінску адказаў. Вось, не зайздрошчу. На самой справе проста стаў глядзець, каб зразумець, чаму, вось, што я хачу, разумееш?
Я гляджу, каб зразумець, ці хачу я гэта. Гэта на самой справе назірання. Ну вы што, давайте так, з гэтага часу просто глядзіце на людзей у стасунках. Я вам 100% даю, што 9 з 10 параў будуць няшчаснымі. Вось, я разумею, про што ты кажаш. Разумееш? Я заўсёды аб гэтым думаю, калі я вижу, напрыклад, пару, якая на вуліцы трымаюцца за рукі. Бачылі гэтыя пары? Не, гэта шчаслівыя. Толькі вонкава, разумееш? А заўсёды я гляджу на іх твары і я разумею, што гэта яны просто робяць выгляд, яны застаўляюць сябе быць побач Не, вось фізічна. ён заздросціць. Бачыш? Ён так гучыць. А я кажу пра назіранне навуковае. Такого... Слухай, можа тебе просто не трапляліся пары, якія, ведаеш, знаходзяцца ў гэтым самым першым, як он называецца, там канфетна-кветкавы перыяд, ведаеш, там першыя 3 месяцы. Вось, калі я бачу шчаслівыя, я разумею, што справа толькі ў тым, што яны там другі раз сустракаюцца, ці трэці, і ўсё. Ці першы? Ці першы. Ну, першы не, там сумна заўсёды. Давайте увогуле, ты сказаў пра стасункі, а я думаю, што вось, напрыклад, я сужу па сябе. Вось як атрымліваецца. У дзяцінстве лёгка быць шчаслівым. Табе далі кіндер-сюрпрыз, ты шчаслівы ўжо. Ты маленькі. Там ты пайшоў з маці ў Макдональдс, ты шчаслівы, У клас. парк на каруселі ты шчаслівы. Ну, лёгка зразумець, што зробіць дзіця шчаслівым. Пасля ты Пайшоў ўжо у лазню пайшоў у лазню, з бацькам. і ты не шчаслівы. Не, гэта класна, у лазню з бацькам. Але больш дасведчаны пасля. Асабліва, калі ў польскую лазню пайшоў. Пасля ты пачынаеш, вось калі пачынаюцца праблемы ў хлопца, мне здаецца, шчасце. Калі пачынаюць падабацца дзяўчынкі. Вось, калі пачынаеш цікавіцца дзяўчынай, все, з дзяўчынамі, з гэтага моманту ў тваім жыцці пачынаецца няшчасце, адно только няшчасце. Шэрыя колеры перад вачамі. І так шмат да 50 гадоў. І вось, з 50 гадоў ты становішся ўжо... Зноў атрымліваеш кіндер-сюрпрыз і зноў шчаслівы. Ты ўжо дзед, і ты шчаслівы, таму што даруеш кіндер-сюрпрыз свайму ўнуку. З таго часу, як ты перастаеш цікавіцца дзяўчынамі, твоё жыццё пачынаецца найлепшым... Што? Што, гэта не так вы скажаце? Хлопцы, спецыяліст па геям, калі ласка ваш адказ. Пачакайце, хлопцы, хто разумее, пра што я кажу? Гэта так ці не? О, вось, бачыце, дзяўчыны, у нейкім сэнсе, пакуль мы вамі цікавімся, мы няшчаснымі становімся, і мы нічога зрабіць не можам. Так а што рабіць? Што рабіць у сэнсе? Ну гэта прырода наша. Я пра тое, што калі, напрыклад, грошы гэта кампанент шчасця, дзеці гэта кампанент шчасця, то жанчына это кампанент няшчасця. Не, што? Вы не зразумелі! Яшчэ адзін кампанент шчасця гэта Гріндер, так? Гріндер. Ну, гэта толькі для некаторых людзей. Гріндер это мельніца для марыхуаны? О, ёсць такая тема, ёсць такая. То бок атрымоўваецца, што гэта для марыхуаны называецца Гріндер і аплікацыя для геяў таксама Гріндер, так? Блин, класна, што ты пра марыхуану сказаў. На самой справе... Пачакай, мы яшчэ не закончылі шоу, Ідра. Ну, мне, вось ты сказаў, а я на самой справе разумею, што для мяне гэта шчаслівы момант, калі я за свой дзень, я, напрыклад, зрабіў усе задачы, то бок атрымаў дафамін, зрабіў ўсё, што намагаўся зрабіць, і пасля вяртаюся дадому і папаліць адну CBD joint. Яны разумеюць усё. Добра, як касяк па-беларуску? Joint. Джойнт? Ну, joint, тому што ДЖ ёсць. Ну, гэта да. Вельмі па-беларуску. Ну, я на сваёй справе ў гэты момант шчаслівы, калі на балконе ты ўзяў, папаліў joint. Это сапраўды кампанент шчасця. Гэта сапраўды так. Так? Дякуй. А? Обійняти кого ще треба, щоб окситоцин був і вообще. Яшчэ я абдумаю, калі кагось... Ну, вось пра абдымкі... Барыгу. Вось трэба таксама... А я расказваў пра барыгу? Гледзячы, што ты... Блин, мне не падабаецца слова барыга, але добра, мой барыга. Як па-беларуску будзе... Як па-беларуску будзе барыга, ведаеце? Барыга.
Это белорусское слово. А, окей. Ну, дилер, тому што ДЗ. Вельмі па-беларуску. Мой дилер приехал и кажа, типа, мы знаёмы. Ага. І ён мне кажа, учора купіў і паглядзеў твой канцэрт, вельмі спадабалася, і ён сапраўды так сказаў. І ён сказаў яшчэ, даслаў маці сваёй, і ёй таксама спадабалася. А мне так падабаецца, калі, па-першае, людзям, якія паляць марыхуану, падабаецца тое, што я раблю. Гэта па-першае. А пасля, да, іх маці, калі таксама падабаецца. Трэба было яму в адказ сказаць, типа, чувак, мне твоя трава таксама спадабалася, а маці скінуў ёй таксама. Трэба людям рабіць кампліменты. Я не падумаў пра гэта, сапраўды трэба было так сказаць. Ну добра, кампаненты шчасця. Так, ты прапановваеш запісаць марыхуану. Я лічу, што трэба. Не, гэта трэба часцей пра гэта казаць, просто таму што гэта трэба адукаваць людзей у тэме марыхуаны. Ведаеш, я не супраць марыхуаны ў гэтым спісе, але, напрыклад, мяне марыхуана робіць нешчаслівым наогул. Да, таму ты бліваць пачынаеш, вось гэта ўсё у цябе. Так, не, таму што хто паліў марыхуану, пачыналіся вось гэтыя думкі пра жыццё, што ўсё дрэнна, што я зараз памру. Ну, это классно. Людям падабаецца гэта рэфлексія. Ты прадзіраешся скрозь рэфлексію да шчасця. То бок, спачатку ты загоны, ты такі, ебать, што ствараецца ў маім жыцці. А пасля ты праз гадзіну такі, да ўсё добра. І такі ўжо... Робіць тупым. Робіць тупым? А тупым значыць... Тупым значыць шчаслівым. Мне не падабаецца гэты шлях, але ён... Як аргумент мне гэта падабаецца. Як аргумент мне падабаецца. Марыхуана робіць тупым, і ты становішся шчаслівым. Што супраць гэтага скажаце? Нічога, гучыць як... Калі табе падабаецца... Вы пачуйце, марыхуана робіць тупым, а значыць шчаслівым, гэта адначасова і прапаганда, і антыпрапаганда. Бля, клас. У тэму ёсць, у мяне адзін знаёмы, ён акурат такі з псіхолагам займаецца, і яго псіхолог запытала, типа, ось калі ты апошні раз адчуваў сябе шчаслівым, ось так ось па-сапраўднаму. І ён пачаў ёй распавядаць, але ў потым моманце зразумеў, што ёсць у гэтай гісторыі адна дэталь, якую ён не хоча, каб яна адчула. І таму гэтая гісторыя была няпоўная, ён так кажа, ось мы там з дзяўчынай паехалі ў загарадны дом, типа, знялі на выходныя, сядзім увечары, была позняя восень, але нам было цёпла, таму што мы сядзім каля вогнішча, мы глядзім там на неба, зоркі, глядзім на бясконцае неба, там все так нам падабаецца. Яшчэ марозіва было, мы пачалі марозіва есть. Псіхолог такая, адкуль у вас за гарадам марозіва з'явілася? Он такой, ну мы загадзя набылі, таму што ведалі, што нам захочацца марозіва. Псіхолог такая, блин, вельмі дзіўныя людзі, ім для шчасця хапае марозіва і марыхуаны. Вось, дарэчы, марозіва, цукар робіць людзей шчаслівымі. Ну, гэта дрэнна, гэта наркотык. Не, на самой справе, вы смяецеся, а на самой справе цукар убівае людзей. То бок людзі на самой справе, у людзей амаль усё няшчасце у нас з-за того, што гэта цукру шмат стала ва ўсіх прадуктах, і мы гэта... У марыхуане няма, дарэчы. Не, ну на самой справе няма такого. Марыхуана наогул без цукру. Ну, няма там, да. Ну, добра, працягвай. Вы не глядзелі гэта... Дакументалку гэтую... «Белая смерть» называется. Усе заебалі з гэтай дакументалкай. «Белая смерть», так называется, так? А вось мне яшчэ падабаецца, мне здаецца, «Белая смерть». Мне здаецца, людзі таму і не разумеюць, што какаін гэта шкодна, таму што белай смерцю назвалі цукар. Бля. Ад какаіна паміраюць? Ну, ага, конечно. Ад усяго паміраюць. Ад какаіна дыабет.
Так, вось, мы про узмацнителі, ну, по типу... Марихуана, цукру цукор. Цукр не разважаем, гэта не кампанент. Так, што яшчэ кампанент шчасця можа быць? Фізична активність. Фізычная актыўнасць! Вось, гэта дадае шчасця, але мне не падабаецца што толькі на кароткі перыяд часу. Ведаеш, што праблема ў тым, што трэба заўсёды займацца гэтай, блядь, фізічнай актыўнасцю. То бок, я бы хацеў один раз там аджацца і быць шчаслівым хаця б год. Хаця б год. А так, я гляджу на гэтых людзей, якія ідуць з гэтымі сумкамі заўсёды, у гэты здрофіт, у мацоўню. Яны сумныя заўсёды. Яны такія, ну вось, Не, зноў... ты ж іх бачыш пасля мацоўні і да мацоўні, так? Ну так. Вось, а у мацоўні яны шчаслівыя. Пасля мацоўні. Падчас не? Ну, вось, я згоден з дзяўчынай, тому што пасля шчаслівыя, падчас нешчаслівыя, да мацоўні нешчаслівыя. Я бачу гэтых качкоў польскіх у гэтых... Да мацоўні яны таксама ж пасля мацоўні атрымліваюць. Ну гэта зноў буддізм. Усё наша жыцця наогул яно дзеліцца да мацоўні і пасля мацоўні. Ну для качкоў так. Яны выглядаюць сумна, з гэтымі гейнерамі гэтымі ідуць, у сваіх скіні-джынсах, блядь. Гэта звычайныя джинсы, просто яны накачаныя. Ну вось, якое тут шчасце, калі для цябе звычайныя джинсы скіні. Ну добра, табе не падабаецца фізычная нагрузка, Мне падабаецца. Мне не падабаецца, што гэта трэба рабіць заўсёды. Гэта сістэма, ведаеш, а любая сістэма гэта не шчасце. Марихуану так заўсёды трэба паліць. Дзякуй, што удакладнілі гэта. Увогуле, калі вы штосьці робіце, трэба гэта заўсёды рабіць. Каб стаць ідэальным у гэтым. Так. Хаця з іншага боку шмат людзей бачаць як шчасце ў сістэме. Ім падабаецца сістэмнасць, калі ўсё стабільна. Так. Калі 30 год нічога не мяняецца. Ну вось у чым стабільнасць не патрэбна? Про секс до, во время и после. Вось, давайте. Тут давайте. Секс, да, давайте по адчуванням сваім. Секс, да, пасля і падчас. Так, да, сексу ахуенна. Не. Ну то бок чаканне сексу. Я маю на ўвазе не чакаць, а вось гэта вось тое, што ты разумееш, што вось будзе секс, і ты такі, блін, такое класнае пачуццё. Гэта калі ты разумееш, што ён будзе, а калі, напрыклад, не разумееш, што ён будзе. Але разумее іншы чалавек. Ну так, давайте спачатку падумаем, пра які секс мы размаўляем. Пра звычайны. Пра звычайны. Традыцыйны секс. Традыцыйны секс. 7 хвілін. 7 хвілін, так, добра. Вось, напрыклад, ну, па мне так зашмат, але давайте паглядзім. Ну так, мы... Напрыклад, падчас. Падчас, ну, класна. Калі пачынаецца класна, але ўжо праз хвіліну ўжо табе, ну, мне не вельмі падабаецца. Ну, пачынаць прикольна. Пачынаць прикольна. Пачынаць прикольна, і ты нават... Але потым гэта ператвараецца ў фізічную актыўнасць, а я гэта не люблю. Гэта Можна не я один маё. раз адціснусь і год? Але гэта для мяне. Для цябе, магчыма, для Міхася інакш. Міхас, для цябе? 8 хвілін. Ну, все сходится. Все так? Все так. Что? Что? 5 просити, а 3 сам секс. 5 хвилин ты размовляешь про секс. Просиш його. Просишь, типа, блин, дай коли ласка мне секс, вот так? Дай коли... Ручки разом, це з іншою людиною. Побольше там руки поряд. Коли ласочка. Милый Боже.
Вось, Да, так. а пасля, галоўны перыяд Не, пасля. там яшчэ ёсць, глядзі, для мяне пачатак мы вырашылі, што гэта прыкольна, Пачатак. падабаецца. Ты згоден? Згоден. Добра. Пасярэдзіне фізічная актыўнасць, хуйня. Не, я тут згоден з тобой. У той час, калі ты разумееш, што табе гэта ўжо крыху так Уже заебала, абрыдла ўжо. абрыдла, ты такі, блин... Думаеш, колькі можна ўжо, Колькі заканчвай ўжо. Ўжо з другой хвіліны гэта не для цябе ўсё. Не для мяне. Гэта не для І цябе. потым самы фінал таксама прикольна. Самы фінал таксама прикольна, але недоўга. Вось, было б добра, каб пачаў і кончыў адразу. Ну, гэта мы і практыкуем. Мне здаецца, гэта класна. Гэта клас. Это класна. Трэба ісці да гэтага. І гэта яшчэ круто, што ты яшчэ такі, ой, класна, што не шмат часу на гэта згубіў. Так. Ёсць наперадзе 6-7 хвілін. Застаецца час на мацоўню, напрыклад. Нічога не страціў з фільму, ўсё разумею. Можна праглядваць. Вось, гэта прикольна напрыканцы, а пасля хуйня. Хуйня. Астатак жыцця, усё жыццё пасля сапсуецца. Вось, гэтыя 3 месяцы да наступнага пачатку сексу. Прыходзіш у сябе там. Так. Это аднаўленне, гэтыя працэдуры. Увогуле, каб пажадаць новы секс, трэба паспець забыць, як хуёва пасля мінулага. Гэта траўматычна вельмі. Траўматычна. Трэба ісці да псіхатэрапеўта, шукаць матывацыю, зноў пачынаць. Але секс ўсё роўна кампанент шчасця. Тут псіхалагічна ўплывае ў наша жыццё. Секс, так, згодна, гэта псіхалагічна ўплывае ў наша жыццё. Вось, дарэчы, сябры гэта кампанент шчасця. Сябры гэта 100%. Піздаты ансамбль, так? Да, і серыял неблагі. Не. Сябры на самай справе гэта. Але сябры гэта, то таксама да аксітацыну. Усё, што да аксітацыну, мы забылі, мы ўсё разумеем. Гэта абдымацца, цалавацца, сябры там і праводзіць час разам. Гэта ўсё аксітацына. А нам патрэбна зараз новыя ўражанні. Вось, цікава. Вандроўкі. Новыя ўражанні, вандроўкі. Вось гэта класна. Але мне здаецца, што гэта ўсё класна пасля 30. Калі табе 20 год, ты яшчэ упэўнены, што ўсё наперадзе. А калі табе ўжо за 30, ты разумееш, што ўражанняў застаецца ўсё менш і менш. І ты стараешся хапаць кожнае ўражанне і каб гэта было асэнсавана. Блин, а у мяне так атрымліваецца, што я нібы зараз толькі першыя свае ўражанні ад жыцця атрымліваю. Вось, напрыклад, учора я хадзіў давольны. Ой, гэта і з дзяўчынамі звязана, і з шчасцем адначасова, пра ўсё. І я іду, і мне не так часта усміхаюцца дзяўчыны. Маю на ўвазе улыбаюцца, разумееце? Цікава, чаму? Не так часта. А што? Я не разумею, пра што это? А табе шмат усміхае? А ты высокі, блин. Ты таксама. Не. Вось. Я іду, і на верандзе сядзяць дзве дзяўчыны і глядзяць на мяне, і я клянусь, на мяне глядзелі. І... Гэта як з бацькам Хемінгуэя, хуй праверыш. Яны усміхаюцца, і я гляджу, і мне так прыемна і так дзіўна, і адначасова шчасце, вось уражанне ад таго, што мне усміхнулася дзяўчына вялікая. І тут жа я спатыкнуўся. Вось адразу жанчына прынесла і шчасце, і гора адначасова. І я пасля весь дзень хадзіў, думаю, блядь, вот я дабогіў, спатыкнуўся. Непрыемна. Але якія яны былі шчаслівыя. Што і усміхнуліся, і лох аказаўся. Дзяўчынам гэта больш за ўсё падабаецца. То бок, окей, уражанні, вандроўкі, таксама кампанент. 100%. Уражанне гэта кампанента. І мне ўвогуле, чаму, зноў, давайте вернемся да ўзросту. Я знайшоў даследаванне, дзе кажуць, што людзі, самыя няшчасныя людзі, гэта маладыя людзі, а людзі пачынаюць быць шчаслівымі толькі пасля 30, 40, 50, 60. У 25 немагчыма, каб вы былі шчаслівым, вы ўсе нешчасныя людзі. Я была. Не была.
Что это такое? Я не разумею. Як это ты была, калі я прачытаў даследаванне? Шчасце, няшчасце гэта такія кавалкі дробныя. Заўсёды ты то шчаслівы, то нешчаслівы. Адну гадзіну шчаслівы, іншую нешчаслівы. Вось, напрыклад, сёння я ехаў з народзінаў сястры. Шчаслівы. З днём нараджэння. Сястры. Минута так. С днем народження сестры. Выйшаў з кватэры, сеў у таксі, вельмі шчаслівы. І таксіст пачаў піздзець. Паўгадзіны ён гэтым займаўся, і напрыканцы я нешчаслівы, а ён шчаслівы, блядь. Ведаеш, таму гэта заўсёды... Ты не памятаеш той час дакладна. Я ўпэўнены, што былі у той час гадзіны, калі ты быў шчаслівы. Калі малады быў? Ну, калі малады быў, так. Чаму ніхто не сказаў, ты і зараз малады, я не зразумеў. Дастаткова, што я сказаў, што ты высокі. Это было классно. Люди, которые верят у Бога, яны больш шчаслівыя. Некаторыя. Зноў, О. ёсць людзі, вось зноў, ёсць жа людзі, якія неасэнсоўна вераць у Бога, таму што астатнія вераць. А ёсць тыя, хто і па іх тварам бачна, што яны вераць не так, я не пра фанатыкаў, не пра Ага. а пра людзей, у якіх ёсць гэтая вера, і гэта для іх спакой. Справа людзей, якія вераць у тым, што яны больш не турбуюць сябе пытаннем, во што вераць. Гэта самае галоўнае. Я разумею, разумею. Ну, але гэта прыходзіць за ўзростам, калі у цябе на кожную рэч ёсць свой погляд, нерушымы. Гэта мне здаецца, ну, менавіта малодшы ўзрост, калі ты у цябе пра ўсё ёсць свой погляд і ты ідзеш нахуй. Але ён так. У цябе на ўсё ёсць свой погляд, і ён ідыёцкі заўсёды. Так. А калі ты ўжо дарослы чалавек, у цябе ёсць погляд, ён таксама ідыёцкі, але табе похуй. А рэлігійныя фанатыкі, тэрарысты, яны шчаслівыя ці не? Не, гэта не пра веру, гэта ж больш пра няшчасце, мне здаецца. Лукашысты шчаслівыя. Дарэчы, усе фанатыкі шчаслівыя на самой справе. Акрамя смертнікаў. А усе фанатыкі рэлігійныя фанатыкі там... Не, яны не шчаслівыя. Ты што? Фанатык... Памятаеш, мы глядзелі з табой рылс, дзе у праваслаўнай царкве поп біў некай мокрай трапкай па тварах жанчын, і яны былі вельмі шчаслівыя. Не, я нават падумаў, што гэта такая спроба жанчын вось сексуальную энергію субліміраваць. Я на самой справе так лічу, што праз рэлігійныя традыцыі жанчыны... І мужчыны. Мужчын не. Ну, згодна, ёсць такое? Вы не бачылі гэтага відэа. Там ён бярэ свой крэст мокры і вось так... Там не крэст, там некія... Што было? Крыж, што? Там ануча, некая трапка. Трапка. Ён у святую воду, святая вода, так? Святая вода, у святую воду, ён вось так анучкай і па твары. Яны падстаўляюць твары. І яны такія шчаслівыя, быццам іх не толькі твары вільготныя ў гэты час, яны ўсе вільготныя. Ладошки. Что? Про что? Контроль. Про контроль? Так. Что про контроль? Ну, им подобается контроль. А, им подобается контроль. Ну, вот, сублимация. А это и есть сексуальная энергия. Так? Так. Ну, добре, ну мы стратили все, про что мы казали. Ну, так, компоненты дети, уражение, узрост. Марихуана, вандроўкі. Любимая праца. Ну, давайте без слова праца сёння. Тема шчасця. Хобби, давайте хобби. Праца, ну, праца гучыць неяк, праца гучыць неяк непрыемна. Це праця для тебе? Це? Ну, гэта хобби. Астатнія 10 хвілін это праца. Мне здаецца, галоўны кампанент, я зараз скажу, і гэта выснова і скончваем. Галоўны кампанент шчасця – гэта не спяшацца. О, блин, класна. Можна напрыканцы я выснову зраблю? Давай. Перад здымкамі запытаў у чата GPT, што такое шчасце для беларусаў. Ага. Чат GPT. Ён не ведае пра беларусаў. Ён ведае, блин. Ён нічога не ведае. Ён не жыў сярод вас. Карацей, ён даў мне два адказы.
Так, давай. Першы адказ. Першы он сур'ёзны. Шчасце для беларуса гэта нешта вельмі асабістае, але, як правіла, яно звязанае з простымі і сапраўднымі рэчамі. Гэта калі родныя здаровыя, калі ёсць магчымасць спакойна жыць і працаваць на сваёй зямлі, калі можна выбрацца ў лес па грыбы ці на рыбалку, калі ў хаце гучыць родная мова і смех блізкіх. Гэта духмяны чорны хлеб з мёдам і гарачая бульба са скваркамі. Шчасце гэта калі ёсць свабода выбару, калі краіна развіваецца, а людзі адчуваюць гонар за сваю спадчыну і культуру. Калі можна заставацца сабой, не баючыся будучыні. І я яму пішу, а можна нейкі варыянт, каб гледачы не плакалі на нашым забаўляльным шоу? Смешныя адказы ад чата GPT пра тое, што такое шчасце для беларуса. Гэта калі чарга на мяжы рухаецца хутчэй, чым у Беларусбанку ў дзень пенсіі. Гэта калі ў зімовай курцы знайшоў долары, а не рублі. Калі паехаў у Польшу па закупы, але набыў толькі тое, што трэба. Маё любімае. Гэта калі разрадзілася твая Тэсла, але бацькі дазваляюць скарыстацца іх старым пасатам. Блин, я беру Тыповая Беларусь. Беру свои слова назад. Мне цікава таксама, што гэта за сям'я такая, дзе у сына ёсць Тэсла, Ну, мы ведаем толькі але одну ён такую жыве з сям'ю. бацькамі. Мы ведаем толькі одну сям'ю, у якой ёсць Тэсла ў Беларусі. Цяпер ведаем, што яшчэ ёсць і Пасат. Яшчэ адно. Калі на дачы выкопваў бульбу, а сусед раптам крычыць: «Хопіць, пайшлі на чарку». Я пасля гэтага пішу: «Класна, давай яшчэ». І тут чат GPT, відаць, падумаў, што мне падабаюцца жарты пра суседа, і таму ён накінуў яшчэ некалькі пра суседа. Шчасце — гэта калі выбіў дыван, а вецер дзьмуў у бок суседа. Гэта першы. Шчасце, калі ў цябе ёсць карта паляка, а суседу патрэбна віза. Дякую всім. До побачення на наступних гутарках. Дякую. Дякую.